У выдавецкім доме «Звезда» нядаўна выйшла кніга «Дзіця зямлі» Алёны Беланожка. У зборнік увайшлі апавяданні, створаныя ў жанрах рамантычнай фантастыкі, фэнтэзі і антыутопіі. На старонках твора ўзнімаюцца філасофскія, маральныя і гуманістычныя пытанні. Мы сустрэліся з аўтарам выдання і пагаварылі пра разважанні на тэмы кахання і адзіноты чалавека ў сусвеце, навуковай этыкі і тэхнічнага прагрэсу, а таксама магчымыя шляхі развіцця грамадства. Алёна, вітаем вас. Вы пішаце з дзяцінства, а з якога моманту вядзеце адлік сабе як прафесійнага літаратара? З 2009 года, калі я ўпершыню прыйшла ў рэдакцыю часопіса «Маладосць», прынесла туды свае вершы, і мяне надрукавалі ў студзеньскім нумары, і мне сказалі, ну, віншуем цяпер ты, прафесійная пісьменніца. А ці можна сказаць, што на мастацкай літаратуры ваша душа рэжысёра ды сцэнарыста адпачывае? У мяне, як сцэнарыста, таксама творчая праца, таму што я ўсё-такі пішу сцэнарыі відовішчаў і свят, і канцэртных праграм, і розных міжнародных, рэспубліканскіх мерапрыемстваў. Аднак заўсёды ёсць схема, якой ты мусіш прытрымлівацца. Вось у мастацкай літаратуры ты гэтую схему сам для сябе абіраеш, і тут ты больш вольны. Таму я у мастацкай літаратуры сябе вельмі вольна адчуваю. Не ва ўсіх, праўда, жанрах. Ёсць жанры, якія мне не паддаюцца. Напрыклад, якія? Ну, напрыклад, дзіцячыя казкі. І, ў прынцыпе, дзіцячую літаратуру я не адважваюся пісаць. Вельмі складаны для мяне жанр. І я просто схіляюся ў паклоне ў нізкім перад тымі, хто сапраўды піша для дзяцей. Для сучасных дзяцей, якіх вельмі складана чым-небудзь здзівіць, у якіх смартфоны ў руках. Алёна, якія жанры вашы улюбёныя? Калі прозу браць, то, канешне, я фантастыку люблю. Іранічны дэтэктыў у мяне ёсць. Калі браць паэзію, то, напэўна, гэта любоўная і філасофская лірыка. Алёна, а ці проста знаходзіце сюжэты і тэмы для ўласных кніг? Проста. Напрыклад, адно апавяданне я напісала, калі пайшла за хлебам у краму. Я проста ішла, убачыла падлеткаў і зразумела, трэба пра гэта напісаць. Калі ты сядзіш і натужна і напружна выдумляеш, пра што б напісаць, то, напэўна, у гэтым вельмі мала творчасці. Творчасць — гэта заўсёды пра інсайт. І ведаеце што, каб мне лягчэй пісалася, я, канешне, вельмі многа гляджу лекцый і розных праграм адукацыйных, навуковых. Праўда, я вельмі люблю глядзець лекцыі па астраноміі, па палеанталогіі. Вось нядаўна прагледзела курс біяхімія мозга, каб добра разумець, якія там працэсы ў нас адбываюцца. Увогуле гляджу падкасты, куды прыходзяць навукоўцы розныя. Мяне займае тое, што адбываецца з нашым соцыумам, і тое, што у навуцы зараз адбываецца. Алёна, якія самыя любімыя вашы творы ўвайшлі ў зборнік? Ну, па-першае, канешне, «Місія сонца», з якога я пачынала сябе як фантаста. Вельмі мне падабаецца апавяданне «Дзіця зямлі», па якім названы зборнік. Вельмі блізкае апавяданне мне «Глобус Еўропы». Люблю «Белы дом». Напэўна, гэта адзінае апавяданне, дзе ў мяне фігурыруе журналіст. Журналіст патрапіў у ідэальнае грамадства, і што з гэтага атрымалася. Потым я б нават назвала не апавяданне, а міні-аповесць «Альтэра», у якой я разважаю, што будзе, калі звышінтэлект будзе думаць за нас. Ну, гэта амаль тое ж самае, што мы маем зараз у выглядзе смартфонаў, толькі яшчэ больш паглыблена і пашырана. Усе апавяданні я люблю, таму што у кожным раскрываецца якая-небудзь свая тэма. Усе 15 тэм і ўсе розныя. Я ведаю, што не ўсе вашы новыя творы ўвайшлі ў зборнік. Чакаць новага? Канешне. І не ўсе старыя ўвайшлі. Ёсць яшчэ трошкі запас, каб у наступны зборнік таксама што-небудзь вось са старога ўвайшло. Каб нітачкі працягваць з мінулага ў будучыню. Алёна, дзякуй за размову і за вашу творчасць.